Вітаю вас, дорогие шестиклассники. Сёння я хочу пропоновать вам знакомство с вершем Алексея Пысина «Проня», у яким мы вызначим идейный змест и мастацкие особливости. Белорусский поэт Алексей Пысин родом з вёскі Высокий Борок Краснопольского района Магілёўскай области. У годы войны ён был сувязным. Многое побачил на войне, многое пережил. Тому многие его верши присвечены войне. До таких относится верш «Проня», який увайшоў у збор твораў, выдадзены ў 1989 годзе. У энцыклапедыі «Блакітная кніга Беларусі» знаходзім наступныя звесткі пра раку. Проня – рака ў Віцебскай і Магілёўскай абласцях, правы прыток ракі Сож. Даўжыня яе – 172 кіламетры, шырыня – ад 15 до 20 метраў, а месцамі дасягае 50 метраў. Знайдзіце на карце Беларусі ў Магілёўскай вобласці раку Проню. Якія гарады стаяць на гэтай рацэ? Гэта гарады Горкі, Слаўгарад, Чавусы. А зараз я прапаную вам відэазапіс. Верш чытае Валерый Толкачоў. У вершы мы сустракаем словы, якія могуць быць вам незразумелы. Гэта словы «кпіць», «плёс», «тоня», «тол». Постарайтесь по малюнках здогадаться, что обозначают гэтые словы. Для гэтага поставьте видео на паузу и пропануйте свой отказ. Зразумела, кпить значит здекваться, по-руску насмехаться. Плёс – широкий тихий участок помеж перакатами. Тоня – место, призначенная для ловли рыбы невадом. Тол – выбуховое речево, якое выкарыстовывается у военной справе и технице. Я хочу пропоновать вам задание до верша. Поравнайте энциклопедичные известки про раку Проню с образом раки, які створил Алексей Пысин. Давайте вызначим стиль и задачу гэтых двух текстов. Трымалі чужынцы яе ў палоне, ты наша навекі, прызнайся нам, Проня. Я вольная рэчка на вольнай зямлі, і чыстымі хвалі заўсёды былі. Прыгналі чужынцы і танкі, і коней, ваду ўсё муцілі дык пілі над Проняй. Цяпер ты павінна згадзіцца сама, што чыстае плыні няма ўжо. Няма. Неправда. Ёсць много крыніц подо мною с прозрыстой, чистюткой, як слезы водою. Кидали чужинцы на плесы и тони, и бомбы, и толу грымучага тоны. Фонтаны узлетали с песком и железом над полем шарнелым, над лугом и лесом. И шли мы походом на заход тады. И Проня дала нам напиться воды. Была она светлой до самого дна, и солнце, и небо отбила она. Звернемся до операджального задания. Артикул относится до навукового стилю. У им мы доведываемся докладные навуковые известки про раку Проню. Бо задача гэтага тэксту – паведаміць месца знаходжання, памеры ракі, расказаць, якія гарады на ёй знаходзяцца. Верш жа адносіцца да мастацкага стылю, задача якога – выклікаць эмацыйны водклік, уздзейнічаць на нашы думкі і пачуцці. Менавіта таму ў вершы вобраз ракі выступае жывой істотай,
символом непокорного, мужного народа. Разглядим верш больш грунтовно. Я пропоновую вам сказы, у яких на месцы пропускаў трэба ўставіць патрэбныя словы. Пасля таго, як вы прачыталі сказ з прапушчанымі словамі, пастаўце запіс відэа на паўзу, устаўце патрэбныя словы і праверце сябе. Вызнаце тэму верша. Верш Проня Алексея Пысіна адносіцца да тэмы вялікай айчыннай вайны. Пастарайцеся вызначыць, які настрой верша. У вершы Проня настрой на працягу верша мяняецца. Спачатку ён насцярожана сумны, а потым, калі адбылася сустрэча з вольнай Проняй, ён мяняецца на радасны. Паспрабуйце вызначыць ідэю верша. У вершы Проня прасочваецца наступная ідэя. Сцвярджэнне думкі аб непакорнасці, свабадалюбстве нашага народа. Вызнаце форму верша. Трэба адзначыць незвычайнасць формы верша, бо ў ім спалучаецца дыялог са словамі аўтара-апавядальніка. І роля дыялога ў вершы вельмі значная, таму што ён дапамагае чытачу уявіць вобраз незалежнай і вольнай ракі. Які ж ён, вобраз ракі ў вершы? Рака паказана ў розных абліччах. Рака паланянка, гэта можна ўбачыць у наступных радках. Трымалі чужынцы яе ў палоне. Смелая, мужная рака. Гэта можна прасачыць у наступных радках. Няпраўда, ёсць многа крыніц пада мною. Вольналюбівая рака. Гэта даказваюць радкі «Я вольная рэчка на вольнай зямлі». Вызнайце асноўны мастацкі сродак у стварэнні вобразу ракі. Для стварэння вобразу ракі Проні аўтар выкарыстоўвае ўвасабленне. Яно дапамагае паказаць на вобразе ракі сапраўднага беларуса, патрыёта. Рака ў вершы прыпадабняецца да чалавека. Яна паўстае смелай і мужнай, бо не пабаялася супрацьстаяць ворагу, непакорнай, бо яе нельга сілай прымусіць скарыцца, адданай сваім дзецям крынічкам. Знайдзіце патрэбны мастацкі сродак і вызнайце яго ролю. У вершы Проня шмат эпітэтаў. Чыстыя хвалі, празрыстая вада, светлая рака – яны дапамагаюць у стварэнні вобраза ракі. Рака ажыла, зрабілася светлай да самага дна, калі абаронцы нашай краіны сталі наступаць і ішлі паходамі на захад. Яна сваёй светлай чыстай вадою загартоўвала дух і надавала сілы воінам. Ішлі мы паходам на захад тады, і Проня дала нам напіцца вады. Была яна светлай да самага дна, і сонца, і неба адбіла яна. Прасачыце сувязь верша з народнай песняй. Верш падобны да народнай песні, бо рака выступае як жывая асоба, што характэрна для народных песень. Тым больш у беларускім фальклоры рака – гэта мяжа, па якой пралягае падзел прасторы на сваё і чужое. А зараз паспрабуйце ўспомніць, калі быў напісаны верш. Алексей Пысін прымаў удзел у вайне, але верш напісаны пасля Вялікай айчыннай вайны. Менавіта таму ў ім пераважае матыў перамогі над чужынцамі. Аўтар паказвае нязломнасць беларускага народа, мужнасць і непераможнасць у змаганні з ворагам. У вершы Проня Алексей Пысін ідэалізуе няскоранасць як беларускай прыроды, так і народа. Апошнія радкі толькі ўзмацняюць аўтарскую думку. Была яна светлай да самага дна, і сонца, і неба адбіла яна.
Для того, каб праверыць свае веды па сённяшняй тэме, вы можаце выканаць тэставыя заданні.